Рашэнне аб стварэнні ў Салігорску краязнаўчага музея было прынята ў 1976 годзе. Амаль 8 гадоў спатрэбілася на збор экспанатаў, афармленне, і ў 1984 годзе музей прадставіў публіцы першыя экспазіцыі. Салігорскі краязнаўчы музей адметны сваім унутраным афармленнем. Падобных музеяў у Беларусі няма. Па сваёй канструкцыі памяшканне нагадвае штрэкі ў шахце, прыніжаная столь, крапёжныя блокі, закругленыя краі бакавых вітрын, выкананых у колеры каменнай солі. Сёння фонды музея налічваюць амаль 19 тысяч экспанатаў. Частка з іх прадстаўлена ў пастаянных экспазіцыях: археалогія, савецкі час, ваенныя гады, гісторыя горада, культура і побыт Салігорскага раёна, геноцид беларускага народа. Астатнія размешчаны ў фондасховішчы. Предметы хранятся по коллекциям. У нас в музее 24 коллекции различных тематик, такие как археология, например, ткачество и плетение, предметы, связанные с войной, то есть различное оружие, воинская амуниция разных периодов, то есть самые разные предметы у нас хранятся. Попадают они в основном к нам, конечно же, через людей. Если не считать того, когда в самом начале открытия музея, 50 лет назад, наша дата в этом году, проводилась большая работа по всему району. Первые научные сотрудники ездили, собирали в том числе истории этих предметов. Люди местные, у кого что-то оставалось, они передавали и до сих пор также продолжают приносить. Штогод Салігорскі краязнаўчы музей наведваюць больш за 60 тысяч чалавек, і гэта не толькі салігарчане розных узростаў, але і госці горада. Першых вабіць гісторыя роднага краю, другіх незвычайная выява Салігорска. Многія прыходзяць разам з дзецьмі і ўнукамі, каб дакрануцца да сямейнай гісторыі. Па запыце супрацоўнікі музея дадуць дакументы, узнагародныя лісты, медалі, фатаграфіі, якія захоўваюцца ў музейным фонде. Если приезжий, то его интересует, конечно же, в первую очередь шахты, соль, вот эта добыча. Его, конечно, это интересует в первую очередь. Те люди, которые, именно местное население, их интересует больше, например, культура и быт. То есть именно культура района, это вот что-то с деревней связанное. То есть сразу приходит: ой, вот у меня у бабушки такое было, вот у нас в деревне такое еще осталось. Поэтому очень по-разному. Конечно, вот за последний год у нас вот опять-таки открыта вот эта экспозиция, посвященная геноциду белорусского народа. Также мы постоянно разрабатываем новые лекции, в том числе, которые проводим и для предприятий, для работников города. Создаем новые экскурсы, то есть это новые экскурсии, новые формы работы создаем. Опять-таки все для того, чтобы привлекать население, привлекать сюда посетителей. Захаванне гістарычнай памяці і унікальнай спадчыны, традыцый і духу роднага краю, сярод старадаўніх прадметаў побыту і рамяства, археалагічных знаходак, старых фотографий, сувязь пакаленняў і павага да каранёў адчуваецца по-іншаму. Очень интересно посмотреть историю города и края, потому что предки мои отсюда. У меня дед, прадед именно с Солигорского района, с Минской области. Просто хочется посмотреть, знать историю. Родина здесь, деревня Веска, там все предки мои. Вот очень интересно. Был уже неоднократно и с групповыми экскурсиями, и с тематическими экскурсиями групповыми. Так что, зашел еще раз посмотреть. Велізарны пласт працы па захаванні і папаўненні фондаў музея, правядзенне экскурсій, лекцый, стварэнню новых экспазіцый ляжыць на невялікім калектыве музея. На сегодняшний день в музее работает 8 человек. У нас есть научно-фондовый кабинет, отдел, где специалисты занимаются как обработкой музейных предметов, которые поступили к нам и должны пройти процедуру для того, чтобы находиться в нашем музее, в фонде. Также и научный отдел, где девушки у нас, научные сотрудники, проводят то же самое лекции, экскурсии по музею, описывают предметы, которые находятся у нас в фонде. Каждый сотрудник музея — это и рабочий по комплексному обслуживанию, это и заведующий хозяйством, это музейный смотритель, научно-фондовый отдел. Все это единое целое. И благодаря вот этому единому целому работает и
предоставляет посетителю музей свои экспозиции. Захоўваючы гісторыю, музей імкнецца быць цікавым для сучаснай публікі. Нядаўна ў установе з'явіліся мультыборды, праз якія даступны вялікі аб'ём дадатковай інфармацыі. Яе працягваюць аблічбоўваць і ўносіць у базу. Актыўна працуе музей і над стварэннем часовых выязных экспазіцый, і не толькі падчас святаў. Якраз зараз выязная экспазіцыя, дзе прадстаўлены іконы, працуе ў Хрыстова-калядным саборы. Яшчэ адна прысвечаная заслужаным жанчынам-урачам у другой салігорскай паліклініцы. Вялікая роля адводзіцца Вялікай айчыннай вайне. Члены пошукавага клуба, які дзейнічае пры музеі, праводзяць пошук ваеннаслужачых, якія загінулі ў гады Вялікай айчыннай вайны і пастаянна дапаўняюць тэматычную экспазіцыю новымі экспанатамі.